Мова, культура, традыцыі, нацыянальныя каштоўнасці — гэта падмурак, без якога немагчыма існаванне і народа, і дзяржавы. Гэта наш скарб, якім мы павінны заўсёды ганарыцца. І сам час патрабуе сёння ад нас не толькі звярнуцца да нашых вытокаў, дакрануцца да нашай культуры, але і паглыбляць знаёмства з родным краем, з традыцыямі, з фальклорам, развіваць пачуццё грамадскасці, любоў да радзімы. Я люблю усходы нашых палеткаў і спавітыя зеллем лугі, і шум бору пануры, глухі, і шаптанне крынічнае ўлетку. Я люблю ў прыгожым мхі нашу вёску, сваёй крыўды сведку, свой народ, гэту звяўшую кветку, цэлы край, родны мне і дарагі. Я люблю ясны вочы і грудзі, і стан гібкі дзяўчыны красы, аб ёй брэджу наяве і ў сне. Я люблю і заву ў нялюдзі. Чуюць кліч мой сухія лясы, кліч, хто ж любіць, хто любіць мяне. Дзякую. Is written in Sinhalese. У це учинки у княги, що подчас меня вочкам кине, колосистий вьонок жита, кошка жичкою повита, серця, всюду за им пойдешь. Пекла, небо, все там знойдешь. У це учинки у княги, що подчас меня вочкам кине.